Сябры, хочу расказаць пра мае ўражанні пры пераходзе мяжы Беларусь-Польшча праз Брэст. Прыехалі мы каля 0 гадзін 31 кастрычніка. Аўтобус стаў, не даязджаючы Варшаўскага кальца у Брэсце. У чарзе было каля 90 аўтобусаў і пачаліся нашы чаканні. Многія людзі з нашага аўтобуса схапілі свае рэчы і пабеглі наперад перасаджвацца ў другі аўтобус, дзе ёсць месцы. Я нікуды не пабег, бо ехаў першы раз і не знаў, як і што трэба. Забыў сказаць, што перасадка ў другі аўтобус каштуе 50 еўра з чалавека. Тут жа з'явіліся мясцовыя таксісты, якія за 20-30 беларускіх рублёў браліся падвезці цябе наперад чаргі, а гэта 1,5-2 кіламетры. Так прайшлі суткі. Мы ўжо заехалі за першы шлагбаум і зноў сталі на некалькі гадзін. За гэты час нас аб'ехалі некалькі пустых аўтобусаў. А колькі людзей абышло, я такі не ведаю. Я думаю, што тыя людзі, што нас абагналі, таксама затрымлівалі нас. Яны прыехалі пазней, вылезлі наперад, і работнікі мяжы іх афармлялі першымі. А мы стаялі. Як думаеш, ці правільна гэта? А ў кіроўцаў аўтобусаў бізнес, 50 еўра з чалавека. Вось па гэтаму мне і прыйшлося чакаць. Першую ноч мы амаль што не рухаліся, а за другую пад'ехалі к першаму пагранічнаму КПП. Толькі к 12 гадзінам 1 лістапада мы заехалі на тэрыторыю таможні. У 15:00 я прайшоў пашпартны кантроль, і зноў трэба было чакаць. Толькі ў 18:30 па Мінску мы пачалі рухацца ў бок Варшаўскага моста. Каля 21 гадзіны зайшлі ў аўтобус польскія памежнікі. Праз 10 хвілін пад'ехалі да польскай мытні. І зноў чакаем. У 0:15 нас запрасілі на паспартны кантроль і дасмотр. У 2 гадзіны мы выехалі ў Варшаву. І так, сябры, увогуле я праходзіў беларускую і польскую мяжу 50 гадзін, а дарога да Варшавы з Мінску заняла каля 7 гадзін. Час да беларускай мяжы прыкладна заняў 34 гадзіны, а каб непасрэдна прайсці мяжу, спатрэбілася 16 гадзін. Вось так. Калі ёсць такія пытанні, чакаю ў каментарах.